Евангелие паводле Марка. Езус з вучнямі зноў прыйшлі ў Єрусалем. А калі ён хадзіў па святыні, падышлі да яго першасвятары, кніжнікі і старэйшыны і пыталіся ў яго: «Якою уладаю ты гэта робіш? І хто табе даў гэтую уладу, каб ты рабіў гэта?» Езус адказаў ім: «Спытаю у вас і я пра адно. Адкажаце мне, тады і я вам скажу, якою уладаю гэта раблю. Я наўхрост быў з неба ці ад людзей? Адкажыце мне». Яны разважалі паміж сабою, кажучы: «Калі скажам з неба, то ён скажа: чаму ж вы не паверылі яму? А сказаць ад людзей? Баяліся народу, бо ўсе лічылі Яна сапраўдным прарокам. Таму сказалі ў адказ Езусу: «Не ведаем». Тады Езус сказаў ім: «І я не скажу вам, якой уладаю раблю гэта».